Адчуваеш, княжич? Як зямлю нясе? Куды? Ніхто не ведае. Земля ў вялізным небе акіяне. А куды плыве? Ніхто не ведае. Неба бясконца, акіян. Толькі там не людзі. Там багі жывуць. Бачыш зоркі? Іхнія вогнішчы. Нешта ваўчыца вые і вые. Звер прачувае нешта. Заўчора дзік з возера выходзіў. Выў страшэнны знік у вадзе. Нешта будзе. Трымайся, княжыч. Падмаладзі, кінем цябе ў яміну на ваўка, а тады ўжо і збірай дружыну. Ваўка для тебя, княжич, зловили. Любота. Пол что кольчуг, ляпа огмень. Ну что, пачнём. Можно, княжич. Хоть зараз. Медведя. Ну что, медведь? Можно и на Киев. Ну, коли так, так спочатку на Полоцк, а потом уже с великою силою и на Киев, а где твой Рогволод бывало? Ну, до Полоцка треба еще Новгород взять. Так и возьму. Возьмешь. Устешишь мать. Ёсць сила. Тільки нехай про гэта ніхто пакуль не ведае. А? Возьму! Княжич сёння падобны на сапраўднага воя. Рукі ў княжыча робяцца каранямі, а спіна як агонь гарачы, а валасы як пясок на свіслач, а кроў як сляза салёная. Не пакідай мяне. Я хутка на медведя пойду. І мяне возьмі. А ў блізкім часе на Новгород. І мяне возьмеш. І Полоцк возьму. І я твоя буду. І Киев мой будзе. І я. Ну навошта? Что ты будешь рабіць супраць медведя? Что скажешь? Я самая прыгожая и самая спрытная. Ніхто на купальні мяне не дагоніць. І не баюся ні звяроў, ні цемры. Княжич. Поцалуй мяне.
Цалуй мяне. Поцелуй меня. Цалуй мяне. Поцелуй меня. Цалуй мяне. Поцелуй меня. Ты горячая. Як думаєш, помирать страшно? Я не ведаю. Калі ўсечы, так пэўна не, а так. Што балюча будзе, не страшно. Але як гэта не дыхаць і не бачыць нічога? Як жыццё з чалавека выскоквае. Куды яно потым хаваецца? У дрэвы, у звяроў? Вось ты, мядзведзіцу палюеш, у ёй жыццё нечае. Можа, дзяўчынай нейкай. Якой дзяўчыны? Возьми мяне на паляванне. Не возьму. Возьми. Не возьму. Возьми. Не возьму. Боюся я. Кого? А ведуна нашага. Стаіць зараз каля замка і быццам віжуе некага. Гэта ён не цябе. Гэта ён праваслаўнага прасвітара пільнуе. Не лады паміж імі з-за бакоў. Ну і хай сабе. Іды напускай. І ваўчыцу нацковай. Другую ноч ужо вые і вые. Маці скажу, яна на яго ўправу знойдзе. Дзіўны ты, княжыч. Ужо на Кіїв ісці хочаш. Ад ведуна абароны у маці шукаеш. У Киеве люди, а за ведунами боги. Але ты со мной нічога не бойся. І ти са мною нічога не бойся. Холод. Ваўчыца з твайго свяшчэннага лесу не іначе як ашалела. Надоечы на каваля кідалася, а сёння до самага замка падыходзіла, спаць не давала. Яна чаму сюды ходзіць? Бо звер. Зверу не загадаеш. Ну, а тады навошта твае чары? А мае чары для іншага спатрэбяцца. А пра звероў, княжач, праз ваду і дрэвы зямля наша з намі гаворыць. Гэткія ў яе галасы. Ты прыслухоўвайся. Праз ваду і дрэвы хай гаворыць. Але калі ваўчыца пройдзе сёння, заскую сабакамі. А то і стралу пушчу. Стралу пусціць справа не хітрая. А вось зразумець. Я сказаў, настане ночі упалюю. Князі часцей на медведя ходять. Кажеш, ваўчыца каваля задерла. А не чуў, што балоўшыня медведица бабу задерла? Калі? Ночь. Мужики малого медведьку закололи. Так яна зараз помсціць. Медведицу упалюю сёння ж. І ваўчыцу. Далася табе гэтая ваўчыца. Ты лепш раскажы, як там кіевскі прасвітар. Маці твоя ведае, як якого госці сустрэць і як пасля праводзіць. Як бы палацы вялікага князя жыць, тады б в Киеве не здарылася гэтага замарачэння. Хачу, каб ты зразумеў, княжач, ніякага новага бога няма. Ёсць толькі Киев, які хоча праз новую веру уладу сваю пашырыць. А там, дзе старых богоў знішчаюць, там ладу не будзе і волі не будзе. Будзе толькі воля Киева. Малады ты яшчэ. Добра, што ўсе гэтыя новыя прасвітары галоўнага не разумеюць. Чаго? Што ўсе людзі не могуць задаволіцца адным богам. Людзі розныя і багі розныя. Божа, аднаму чалавеку і патрэбен адзін бог. Але адзін бог на ўсіх.
На ваўчыцу все-таки знайдзі ўправу. А медведицу я сегодня шупалюю. Але постерожися. Разъюшенная медведица не тое, что старая вовчица. А ты спытай у богов про мой лёс. А яны уже сказали про твой лёс. Холод. Жыццё человека после смерти куда идти? Тело человечее в землю иди. Жыццё ж человечее богам належить. А тады навошта наши курганы, слупы на скрыжаваннях, холод? Все гэта робіцца дзеля таго, каб спыніць гэта небыт, гэтае нішто. Каб продкі наши яшчэ з намі пажылі, каб дапамагалі нам, абаранялі нас. А дзе яны? Тут яны ёсць? Ёсць. Дзе? Я не бачу. Вакол цябе. Дзе? Хай дакрануцца да мяне. А з гэтым не спяшайся. Гэта будзе смерць. Княгиня, яшчэ раз скажу, час адумацца. Сапраўдны Бог наш гаворыць, навяду на паганых увесь стэп гэты, значит, людзей са стэпу, жорсткіх і крыважэрных. Яны павыкідваюць косці бацькоў вашых з магіл, параскідваюць па лугах і нівах пад сонцам, месяцам і зоркамі, якім вы так пакланяецеся. Молоко сегодня не смачное некое. Только из-под красуни, матухна княгиня. Скиньте ваших жорстких богов у свислач. Сама бачила з-под красуни молоко. Если ты погрожаешь, значит, и твой бог жорсткі. Дык навошта нам мяняць сваіх, як ты кажаш, жорсткіх на такого ж? Ці, можа, яшчэ больш жорсткага? Ці много радости у тебе было с твоими богами. Ці багата будзе з новымі. Старыя, якія не ёсць, ўсё ж ад бацькоў з малаком. А новага бога Владзімір як дзіду пад рэбры прэ. І хлябы сёння нібы не з печы, а з вогнішча. З печы, матухна, з печы. Княгиня, старое пайшло, настае новое. А ты трымаешься за ранейшее. Навошта імя Гарыслава? Гарыслава, якое даў табе князь Владзімір, адкінула. Я Рагнедай пришла сюда. Рагнедай пойду. Великому князю давно хочется вытравить мою память. Каб забылася я на батьку, маці, якіх ён забіў, малодшых братоў, якіх ён таксама. Так. Ён прымушаў мяне звацца інакш, але цяпер я на сваёй зямлі. І тут моя воля. Ну, не так твоя, як сынова, і Зяславу належыць, і град гэты, і ўсё, што Мой навокал. сын і я адно. Я таксама гатовы маліцца. Не трэба нам твоей молитвы. Заўсёднае молоко. Знікні, баба. Мне пайсці? Не веру я Владимиру.
Крывадушны ён быў, крывадушны і цяпер. А новую веру ўзяў, таму што, відаць, без таго грэчаскія цары не аддавалі за яго сястру сваю. Распуснік. У яго гэтых жонак без мяне яшчэ 4. Грачанка, якую забраў забітага ім жа брата. Балгарыня, шахіня, яшчэ адна, нават не ведаю, з якой зямлі яна. Княгиня, новая вера уратуе великого князя от пожадливости. Нішто яго не ўратуе ад пажадлівасці, я яго добра ведаю. Яго гэтых наложніц на одну ноч по 300. Што ў Белгарадзе, што ў Вышгарадзе, што ў Бярэставе. Але по новой веры нават великому князю можно мець усяго толькі одну жонку, княгиня. Значыць, у яго цяпер одна жонка, новая Ганна? Астатніх ён што? Разашлі ў такія ж надзелы, як гэты? Я цяпер не жонка великому князю, а хто я цяпер? Даруйте, княгиня, я только хотел... А цяпер слухай маю волю, прасвітар. Ад свае веры адракацца мы не збіраемся тут. І перадай вялікаму князю, калі яшчэ ўбачыш яго, што мы пакуль што пажывём са сваімі багамі. І паглядзім, як ён там будзе жыць з новымі. Паглядзім, як ён там здолее княжыць без забойству, без падману. З новым Богам і адной толькі жонкай. І табе, прасвітар, заставацца тут больш няма чаго ў Язаславе. Матушка, Я не жартую. Забірай свае медныя срэбныя крыжыкі, іконкі на ланцужках і ідзі, сколь прыйшоў. Дарэмна гоніце мяне. Ух, дарэмна. Што великому князю перадаць? Што хочаш. Перадай, што мы жывыя тут. І сын яго Ізяслаў, і былая жонка Рагнеда. Рыслава. Рагнеда. Што маўчыш, вядун? Можна знайсці шмат слоў, каб адказаць табе, княгиня. І все яны будуць правільныя. І все не скажуць праўды до конца. Бо слова весь час мяняюцца. Нема ім ліку і меры. Затуманены для мяне сэнс тваіх слоў, вядун. Кажы, з чым прыйшоў? Цяжкія дні набліжаюцца, княгиня. Я не помню лёгкіх на гэтай зямлі. На всё воля богоў. Ты ж не маўчаць сюды прыйшоў. Апошнім часам на нашай зямлі столькі ахвотнікаў гаварыць бадзяецца, што словы губляюць сэнс. Кажы. Надышоў час ахвяры, Рагнеда. Нашы багі патрабуюць новую ахвяру.
Киньте ім цяля. Не Каго ж тады? человека. Нешта мне не здоровится, ведун. И ежа смак стратила и поветрань. Не спится, не дыхается, нібы ў вадзе жыву, як рыбіна. Вакол нерады. Учора змагаліся паміж сабой не агонь і вада, плыткая і трывалая, сухое і вадкае. І што? На каго падзьмула? На дзяўчыну. На якую? На каго? На дачку твайго злотніка, Анею. Ну што? Памуціліся ў розуме твае багі? Яны не толькі мае багі, але твае таксама, Рагнеда. Таксама. А што мне на гэта скажа мой сын княжычы Ізяслаў? Раней гэта за шчасце было. Стаць ахвярай, паслужыць зямлі людзям. Я не пра людзей, я пра княжыча. Ты маці, ты і растлумачыш. Анея не пара яму. Дарма, што разам растуць. Княжыч разумны. Каб паверыць у такое, патрэбна вера, а не розум, ведун. Я сон бачыў. Ізяслава на княжскім стале. На кіеўскім? А гэта невядома. Бачыў Ізяслава на княжскім стале, а на якім не зразумела. Але Анея... Не вядома. Тут нешта не тое. Ідзі скажы сваім багам, што на гэты раз яны памыліліся. Глядзячы на іх, я мела хоць нейкую радасць. Все здавалася простым і светлым. Вялікі князь не дазволіў бы свайму сыну мець за жонку простую дзяўчыну. Вялікі князь сам ад рабыні. Не з добрай справай прыйшоў ты да мяне сёння. Не з добрай. Што зробіш? Ахвярай на гэты раз будзе дачка твайго злотніка, Анея. А вы падумалі, што ён вараг, а не тутэйшы? Не мы думалі, багі. Але злотнік другой веры. Але п'е нашу ваду, паедае нашых звяровы хлеб. І што? Да яго хадзіў хто-небудзь з гэтым? Не, але яны ўжо ведае, Як яна? як і належыць. Няўдалы выбар. Вядун, няўдалы. Што зробіш? Не нам мяняць дзедаўскі звычай. Святары заўсёды да голасу сваіх князёў прыслухоўваліся. Таму я і тут.
Чего он приходил? Сказать, что медведица разъятраная каля города ходить, тому и вовчица под самый замок подыходила, обороны шукала. Обороны? У людей. Что еще говорил гэты холод? Сын... Іншы раз. Мне так хочется зайти ў гэтае свяцілішча і зруйнаваць там усё. Я супраць богоў нічога не маю. Мне просто не падабаюцца людзі, якія круцяцца вакол богоў. Бои дазваляюць гэтым людям быць побач, значыць, яны таго варты. Богоў сваіх, які зямлі, мы не выбіралі, сын. Мы нарадзіліся з іх згоды. О, няхай сабе так, але гэты холод. Ён мне не падабаецца. Як і ты яму. Відаць таму, што вельмі ветліва гаварыў з прасвітарам Афанасіем. Я з імі аднолькава размаўляю. Няма чаго тут раздзіраць чалавека напалам са сваімі багамі. Той з Хрыстом, гэты з Хорасам, з Перуном і паспрабуй скеміць, што больш патрэбнае. І ўвогуле, матухна, ну навошта яны гэтыя баі? Ну што, нельга жыць без іх? Сын. Мне цяжка адказаць табе на гэта. Але разумею, што толькі ў веры чалавек вышэй за жывёліну. Ну што ж можа чалавек без веры толькі есці, спаць, біцца, як свіння? Ізяслав, ты малады, таму і бунтоўны, але хачу, каб бунтавалася ў цябе сіла, а не душа. Ну, ось і ты пачала, абараняючы холада, а гаворыш, як прасвітар Афанасій. Даруй, матухна. Я сёння ноч амаль не спаў, бо ў сне я бачыў бацьку. І тую раніцу. Я не дужа яе помню. А ты ніколі мне пра яе не расказвала. Лепш будзе, калі ты сама мне ўсё раскажаш, а не хто-небудзь іншы. Навошта ты хацела забіць бацьку? Ну чаму ты хацела забіць бацьку? Я і цяпер хачу гэта зрабіць. Все было ў крыві. Падлога, сцены, людзі, кроў, слізкая, яны падалі, як п'яныя. Дружыннікі князя пераразалі ўсіх палачан, якія маглі трымаць зброю, і цяпер разалі кожнага, каго знаходзілі. Дзеда твайго Рагвалода скруцілі і трымалі яшчэ жывога. Каб ён бачыў, як мяне, ягоную дачку, вялікі князь на падлозе пры ўсіх. А потым трымалі мяне, і я глядзела, як вялікі князь працінуў мячом майго бацьку шмат разоў. Я думала, что и меня забьют, и хотела, каб забили. Не забили. Привезли в Киев. А потом народился ты. А потом была тая ночь, якую ты пригадал. І ён спаў моцна, бо быў вельмі п'яны і стомлены ад сваіх наложніц. Я ўсю ноч сціскала
Ну ж і думала, навошта я жыву, навошта жыве ён, каб толькі крыўдзіць, гвалціць, забіваць. Потым узняла нож, замахнулася. І тут ён прачнуўся, відаць, баі, якім ён цяпер здрадзіў, ахоўвалі яго. Прачнуўся вялікі князь, загадаў мне да смерці рыхтавацца, сам выбег па стражу. І вось тут прыбег раптам ты. Мне тады ўжо было ўсё роўна, але ты быў такі маленькі, цёплы яшчэ са сна. Мне чамусьці жыць захацелася, і я як бы жартам сказала: абарані. І тут увайшлі яны, твой бацька і яго дружына. Ты стаў паміж імі і мною і сказаў: Так вось. Вось чаму мы тут, а не ў Киеве. Але, матухна, а чаму он не забіў мяне разам з табой? Не баяўся. Не лічыў за ворагаў. Князь, каго баіцца, забівае. А мы жывыя з табой пакуль што. А цяпер? Ён што? Ён што, не баіцца маёй помсты? Я ўжо не малы. Так, ты не малы. Але князь вялікі, ўсё ж вялікі, крывавы. У яго ўжо была я, і ён забіў свайго брата Яраполка, забраў ягоную жонку, грачанку. А той, у сваю чаргу, забіў свайго брата Олега. Навошта? Каб княжыць. Але цяпер, калі з'явіўся новы бог, а прасвітар Апанасій гаварыў, што новы бог не дазваляе забіваць, ну як жа цяпер пад новым богам княжыць? Князі не з богамі, а з світарамі справу маюць. Світары людзі, дамовіцца можна. Што усе князі... Так, сын. Князькі стол, крывавы, страшны. Але сапраўдныя князі, яны крыві не баяцца. Баяцца, сын. Ты там асцярожней на паляванні. Ты ж на паляванні сабраўся. Так. Так, нешта я яшчэ хацеў запытацца. Пытайся. Холад чаго прыходзіў? Хваробу зняць. Зняў. Ты на паляванне вазьмі маіх дружыннікаў. Яны медвяжатнікі больш спрактыкаваныя. Ды не. Твае маладыя. Хіба толькі што злотніка твайго. Злотнік па золату, а не па медведях. І руш хутчэй, пакуль яшчэ зусім не сцемнела. Як скажаш. Удачы табе, сын. Я спадзяюся.
Княгиня! Что тебе, злотник? Анею, дочку мою ратуй. Встань с колен и говори. Приходил з лесу ад ведуна чалавек. Анею, дочку мою, хочуть принести в ахвяру богам. Зарезать хочуть, княгиня. Ахвяраванне не нами придумала, злотник. Звычайна сям'я, в якой бралі ахвяру, лічыла гэта за гонар. Але я другой веры. Я христианин. Я приехал сюда христианином и не признаю мясцовых богов. Але кажаш, што ты, як і ўсе, хадзіў у свяшчэнны для нас лес. Ну, только и дзеля цікаўнасці. Але хадзіў. Хадзіў. І дачку з сабой прыводзіў. Яна ж яшчэ амаль дзіця. В ахвяру менавіта такіх і прыносяць. Злітуйся, княгиня. Мае літасці на ўсіх не хопіць, злотнік. Ну, ты ж ведаеш, у мяне больш нікога няма. У чым яна вінаватая? Калі багі яе абралі, значыць, яна сапраўды чыстая перад імі. А ты чаго стаіш, чаго свецішся, як дзірка ў столі? Прасі! Таточка, валить! Горш забаліць, як валіць ды рэзаць будуць! Прасі! Матушна, княгиня. Вот, княгиня, что мне робить? Трываць. Але, княгиня, як пасылаў мяне вялікі князь з табой, ён абяцаў, што тут будуць шанаваць маю веру, маю сям'ю. Атрымалася ўсё наадварот. Спачатку жонка знікла неведома куды, а цяпер дачку аддаваць. Нехто плакаў, крычаў. Ну і што? Я думала, можа, ты, матухна. Калі гэта я плакала? Хто гэта бачыў, каб я плакала? Мало што бывае. Дурніца. А дзе княжыч, дзе На Ізяслав? паляванні скарыся, злотнік. Я не скаруся. Давядзецца мне падацца са скаргай да вялікага князя. Я служыць браўся, маючы волю. Вялікі князь далёка. А дачка твая спатрэбіцца, можа, гэтай жа ноччу. Ходім, Анея. Куды? Хоць скрозь зямлю, ці не ўсё адно табе. Скарыся, злотнік. Скарыся. Для кожнага, для моцнага і для слабага, для таго, хто памыляўся, хто не рабіў памылак, настае час ахвяры. Вось і твой час настаў. Гэта ўжо не ад цябе, не ад мяне не залежыць, ахвяра ўсё роўна будзе. Але чаму? Чаму? А не трэба было хадзіць у свяшчэнны для нас лес і рабіць выгляд, што верыш. Багі гэтага не даруюць. Ды не багі гэта, а холод, сама знаеш. І чаму моя дачка? Ну, хай лепш мяне заб'юць. Мне без яе все адно не жыць. Ды ці мала дзяўчат у Ізяславе, ну чаму моя Анея, а не вось яна? Матухна, княгиня, мяне нельга ў ахвяру. Я ж не прыгожая і не дзеўка я. Гэта багі вырашаюць. Ты не багі гэта, а звычайнае дрэва. Сёння яно расце, заўтра згіне, на зямлю упадзе. Гэтыя вашыя так званыя багі, яны
Яны не ідуць, не п'юць, не размаўляюць, яны зроблены людзьмі. Бог адзін, сапраўдны Бог. Стварыў ён неба, зямлю, зоркі, месяц, сонца і чалавека і даў нам Ісуса Христа. А што зрабілі вашыя багі? Самі яны зроблены вамі. Я не дам дачкі свае паганым. Идите, девки, почакайте у боковым покое. Не гневайся, матух, на княгине, что не выконал твою волю, не поспел собраться в дорогу. Теперь уже вечер, амаль ночь. Дозволь нового дня чекать. Як збираешься, просвітер, по воде? Со мной, княгиня, слово Божие, хто його на реках чуцьме, рыбы. Твоя справа, як сюди добрався, так і отсюль дорогу знайдеш. Значит, пехотой пойдешь. Як развиднее, так и рушу, княгиня. Один? С Богом, у души и на устнах. У Киев? По дорозе, видать, будзе ли у Киев мне потребно. Просвітер, возьми с собой дочку злотника. Анею. Яе можна перапрануць у хлопчуковае адзенне, калі гэта тебя непакоіць. Ось і будуць два вандроўнікі служкі Божыя. Ну што, бярэш? Ты, злотнік, спадзяюся, не супраць? І я з імі. Нет, ты тут застанешься. Табе тут нічога не пагражае. Ты так думаешь, княгиня? Нельга покидать бацькоў без дзяцей. Вось як. А дзе ж мае дзеці? З адным тут жыву. На твою волю великого князя. Я давно заўважыла, просвітер, што на ўсё ёсць нечая воля. А той сапраўднай волі нідзе няма. Але хопіць. Часу няма. Ісці вам давядзецца зараз, ноччу, каб ніхто не ўбачыў. Княгиня! Потым дзякаваць будзеш. Ты, просвітер, гэтай справай замоліш перад сваімі багамі які-небудзь грэх, а я перад сваімі займею яшчэ адзін. Бывай, княгиня. Зараз моя служка оденет тебе ў хлопчуковае адзенне і выведзе з просвітером Афанасіем на дорогу. Навошта? Куды? Куды просвітер, туды і ты. І сюди я не вярнуся. Дурніца. Княгиня жыццё тебе ратуе, а ты з просвітером дабярэцца до великого города, до Киева. Там процьма розных дзівосаў, там сваяк наш жыве. Я раскажу просвітеру, як яго знайсці. Я не пойду. Тут. О, ты что? Так трэба. Так трэба, Соненька ты моя, так трэба. Иди. Матушка, княгиня. Забяры яе. Дурніца, чаго равеш? Кію бачиш, Кію бачиш. Ka, ka,
Я дружинник великого князя Владимира. И он потребує в Киев своего сына Изяслава. Одного мяне не кліче? Не, только сына. Что ж так раптом? Потребен ему Изяслав. Где он зараз? На поляванні. Загадай, княгиня, кому их воев покормили. Покуль они сами шукать не почали, и хай покажут им где ночь спать, бо завтра... А ті много у тебе твоих воев? Немного. Я ж до своих ехал. По киевских землях. И по полоцких. Мне ничего не наказывал передать великий князь. Великий князь лічу себе вольной. И жадай, каб ты обрала себе мужа. Кого-нибудь со знатного роду, чи с дружинника великого князя. Что? Мне рагнеде быть рабыней? Але ж я только виконую волю великого князя, княгиня. Новую жонку князеву Ганну довелося бачить. Так, Что? Як яна? византийская царица. Це я Сестра ведаю. греческих царов. Я гэта ведаю. Ну, а в остатнем так себе. Хотя пригожая жонка великого князя. Сестру царов взять. Новую веру прыняў. Раней бы мячом узяў, як мяне. Старые, великий князь. Какую веру принять? У Киеве долго думали, княгиня. А старая вера, чаму гэта раптам наши боги теперь не подобаются в Киеве? Чым не подобаются? То князь Владимир рожает. А что смерды, бояры? Наракают, кто як, некоторым старые боги подобаются. Великий князь сына кличе, каб хрестить? Не иначе. Что ж, одного человека до новой веры примусить? Это куды не шло, а як же целый народ? У вас же, у варагов, напевно, так само своє бої есть. Есть только який вараг. Батька, кажуть, бива туль, а сам я київський. Ось, у кожного народа своє. А тут присилають знекуль. Робите так, як нехто хоче. І що ж ми зробимо? Расскажи, як все гэта было в Киеве. Скинули с горы идолов, посекли попалили. Перуна привязали до конского хвоста, а мы бегли за ними, дубасили старого бога жезлами. Навошта ж так с богами? Ну, а як же народ киевляне як? А что, княгиня, народ? Некоторые, конечно, плакали и бегли за своим богом аж до самого Днепра. Але великий князь загадал, каб яны сами отпихивали Перуна. Сказал, коли пристане до берега, отпихивайте его. И яшчэ загадал, кто завтра не прийде до воды, чи до богатый, чи до бедный, раб, чи жабрак, буде мне ворог. На другий день загнали всех у воду по груди, а попы с берега хрестили всех молитвами. И что, весь Киев стоял в воде? Не, некоторые, конечно, повтекали. Так что у нас теперь и поганские боги, и Христос, и все, что хочешь. Ох, долго яны будут рвать души людские. Ах, долго. Кольки ты у нас пробудешь, дружинник? Ночь. Може, ще поснедаю, коли княгиня дозволить. Княжич так само повинен быть готовый в дорогу вранні. Гости у нас не подобается. Сказано, не бавиться. Иди скажи, каб сустрели гостей, принесли пиво да мясо. Что ж, гэта добра. Але надумала я ехать вам не в седлах, а в ладье. У нас добрая ладья есть, и кони ваши станут. Але по реках довго, княгиня. Ничего.
Іншы раз лепш не паспяшацца, чым раней часу апынуцца. Я не думаю, што вялікі князь змяніў няміласць да нас. Я не чорны веснік, княгіня. Хто цябе ведае, які ты веснік? Хто цябе ведае? Помоліцца. Да якому Богу цяпер маліцца? Старыя баі злуюцца. Ахвяры патрабуюць крыві. Новы ж Бог. У што верыць? У заўтра? Ды ці будзе яно ў нас гэтае заўтра? Ззаду цемра, наперадзе цемра. А ў душы такая туга і разлад ва ўсім. Ось і сына майго апошняга забірае ён. І пойдзе ён заўтра ад замка па Свіслачы, потым у Бярозу, а там з Турова і до Киева недалёка. Привыкай до таких ночлегов. Их у нас напереди много. Хоть бы якое вогнище. Нельга. Вогнище жебраки распальваюць. За день навыпрошваеш кавалку, а пасля на вогнішчы пячеш яешню ці сала смажеш. Нехто тут ёсць. Свят-свят. Кому тут быць у такі час? Трэба было дайсці хоць да якога жытла. Да яго яшчэ не адзін дзень тупаць. Ёсць тут одно паганскае паселішча на Нямізе. Але туды нам нельга, яно блізка да тваіх багоў. Бацька кажа, гэта не нашы багі. Ён цяпер так гаворыць. А раней, небось, хадзіў у свяшчэнны лес, і ты разам з ім. У веры трэба быць цвёрдым, а калі хістаешся веру, не веру, даходзіш за невер'е, такім будзе кара. Як думаеш, пагоню за намі наладзілі? Другі дзень ідзем, пакуль ціха. Спаць будзем. А ўранні харч пашукаем. Мы ж з сабою взяли. Да згубіў я торбу, пакуль мы ў гэтай цемры па карчах празіраліся. Нічога, у лесе ўсяго хапае. Рыбіну зловім, грибоў напячэм. Я гэта ўмею. Даводзілася мне і люгашкамі харчавацца. Нават коніка магу з'есці. Мухамор. І як прыпече. Чего глядишь? Могу, умею, бо здоровый. Ну, ходи до меня. А грех после замолил. Я боюсь, дядечка. Чего? Ты ж, мусить, не девка. Нет, дядечка, девка. Чистая. Ух, не здарма гэтыя твоя боги хочешь иметь тебе за ахвяру. Это ваш вядун. Ох, Господи. Я не ведаю, дядечка. Ну, ходи сюда. Нет. Тут цеплей будет. Нет, дядечка. Ну, спи ты до одна. Тетушка. Гвалтовать не буду. Сама придешь. Мне, княжча, шкада будзе.
Про княжича забудь. Ён табе не пара. Все роўна. Я да яго хоць трэцій, хоць чацвёртай пайду, як ён скажа. Ах, паганцы, Господи, даруй. Думаў, далёка ад нас уцячэш? А я не уцякаў. Я ішоў з Ізяслава ў Кіев. Калі б ты не уцякаў, то выйшаў бы ранкам, а не ноччу. Это моя справа, калі б не выходзіць, паганец. Калі б ты ішоў адзін, то была б твоя справа, і пайшоў бы ты свой Кіев, можа, дайшоў бы. А так... Навошта яе звёў? Гэта не яна, а ён. Хіба сляпы? А зараз мы паглядзім. Хто з нас сляпы, а хто ведушчы? Казаў, што твой Бог падманваць не дазваляе, а сам падманваеш. Казаў, што красці не дазваляе, яе выкраў. Казаў, што гвалціць не дазваляе, а сам! Хадзі сюды. Чаму ж ты не боишься свайго Бога? А таму, што яго няма. Ці ён сляпы і глухі, калі дазваляе ўсё гэта? А навошта табе сляпы Бог? Каб быць пры ім павадаром? Каб круціць яго ва ўсе бакі? І праз яго над чужымі землямі уладу сваю пашырыць? Это ты, паганец, круціш сваімі ідоламі. Я тут нарадзіўся. І ўсё, што тут ёсць, маім багам належыць, а не табе і не Кіеву. Вунь, паглядзі. Лес, балота, поўня – всё гэта мае багі. А твой дзе? Пакліч. Хай ён табе дапаможа. Не буду я, паганец, перад табой імя Бога свайго называць. Тады бывай, чалавеча. Не нам ты належиш, богам. Господи, Бог наш адзіны, спагада твоя будзе мне грэшнаму. Очисти грахи наши, владар, даруй беззакония наши. У імя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь.
Обороним богов своих от чужих людей ворожих, от здрадников однокровцев, от полымя темного, от воды полночной. Обороним богов, и они да помогут нам не спепелять детей наших. Ахвяра принята, боги задоволены, и вы задоволитесь. Сгаджайтесь с богами, не отракайтесь от дедов своих. Походите месяц по небу. Клич, покличе зору собою. Как доехал? Дякую с богам. Ты что, не ведаешь, что у нас тут один бог? Ведаю. Один? Так. Але про богов пасля. От витягуй свой меч. А то вираз ти бачив, ось якая рука у тебе, який ти син мне побачив. И не гляди, что перед тобой великий князь. Вспомни, як неколи оборонял мати. Ну-тка. Хвалю. Хвалю, недаремно тратил час. Отчувается рука деда. Якого деда? Не так важно. Для чего тебе покликал Киев? Хочу посадить нарешті своих больших сынов на столы у града. Вышеславу даю Новгород, Святополку Туров, Ярославу Ростов, тебе Полоцк, вотчину твоего деда. Мстиславу, як подрастет, думаю отдать тьму Тараканью, Щелуду Владимир. Дарма, что града в мою земли покуль не хапая. Сынов великого князя больше, чем градов. Нехай Изяслав застається маті, а сам едь у Полоцк. Хіба не рады? Рады. Вельми рады. Думаю, что рады. Теперь ты будешь законным князем. Насадника своего я заберу. Великий стол по-ранейшему застається тут, у Киеве. Это ты повинен ведать и шановать. Полоцкий стол твой. А земля? Вся полоцкая земля твоя. Видать, хочешь от меня почуть, что отбылось у Полоцку, коли я шел из Новгорода в Киев? Хочу. Вельми хочу. Бачу, что хочешь, бачу. Мать тебе задурила твою голову своей ненавистью. Она наговорит, только слухай. А врешті її зрозуміти можна. Але слухай, що скажу я. Я слухаю, великий князь. Твой дед по матчиной линии Рогволод был моим ворогом, не знищивши его. Я не стал бы великим князем у Киеве. Тебе это зрозумело? Так, великий князь. Такого тлумачення тебе достатково? Достатково, великий князь. Теперь я принял новую веру. Як сказав апостол Павел, усе ми, хто хрестився в Ісуса Христа, у смерть Його хрестилися. Докладнее мы ховалися разом з ним у смерть, каб як Христос воскрес з мертвых славой Айца, так и нам ходить у обновленном житті. Ты что-нибудь з гэтага зразумел?
Не. Словы твои невыразныя пакуль. Не зразумел. І я пакуль яшчэ не зусім. Але так учыць апостол Павел, адзін з тых, хто быў разам з Ісусом Христом. Мінулае прайшло, сын. Цяпер будзе ўсё па-новаму. Таму полацкі стол я табе дам пасля таго, як прымеш новую веру. Без гэтага я не дам табе полацкага княства. А старые боги. Что мне со старыми богами робить? А гэта была не вера, а звычайнае замарачэнне. Таму са старымі багамі ў сваім княстве зробіш так, як я зрабіў тут. Небось, чуў? Чуў. Ну, мне. Воля моя повинна быть выконана цалком. Я не стану тебя долго затрымліваць у Киев. Пакуль справа дойдзе до твайго хрышчэння, подбирай сабе людей, з якімі поедешь у Полацк. Але много не бяры, дружину набярэш там. Галоўнае, збяры вакол сябе людзей разумных, каб яны не надта баяліся цябе. Бо праўды казаць не будуць. Грошай і падарункаў для іх не шкадуй. Слухайся іх, але і свой розум таксама май. Ты, хто толькі прыемна гаворыць, сцеражыся і ад сябе адлучай. Можа, каго адсюль узяць хочаш? Прасі. Да не. А вось гэтага дружынніка, што праязджаў да нас, дазволь узяць. Бяры. І яшчэ, бацюхна, дазволь трохі пажыць у Киеве, агледзецца. Не дазваляю. Малады князь павінен быць цвёрды, а Киев размягчае. Ты цяпер да улады галодны, дык уладар пакуль даюць. А што стаіш, нібы вужа праглынуў? Старыя багі яшчэ на галаву ціснуць. Запомни, сын, даўнее прыйшло. За яго больш не трымайся. Мы былі пагразнулі ў цемнаце і грахах. Цяпер наблізілася для нас выратаванне. Ноч прайшла, дзень наблізіўся. А ты, хто за ноч трымаецца, сячы, не шкадуй. Пашкадуеш сам, пасечаны будзеш. Маці? Что мне маці сказаць? Про яе моя воля табе выйдзе пасля.
Вітаю, княгиня. Доброго дня, сын. Великий князь вернув нам полоцкий стол. Что ж, я рада. Як там браты твои живут, сестры? Кланяются тебе. Что, никто не захотел сюда приехать? А то и не было воли великого князя. А ты, Изяслав, певно, новую веру принял? Прыняў. Значит, ты ведаешь, во что тебе треба верить? Ты спознал Господа Бога? Ты его бачив, чув? Я бачыў яго святыя абразы. Мне чыталі аб ім па кнігах. Я чуў ягоныя запаведзі. Не падманывай, не забівай, не крадзі. Хіба табе гэта не даспадобы? Мы так и жили. Не. Не жылі вы так. Старались так жить. Наши бои так само не ухваляли злодеев. Але хіба гэтыя словы не укради, не падмані? Супыніць на зямлі? Ну, а раптам. Так старые боги не ухваляли забойство, але не спынялі. А новый бог... І новый пачынае з гвалту над старымі? То не бог, люди. Ну, а ты, Изяслав, пэўна, захочаш хрысціць палачан. Як ты збіраешься гэта рабіць? Я прывёз сюды святароў кніжнікаў. Яны навучаць людзей. Яны растлумачаць. А калі яны не захочуць вучыцца, верыць не захочуць, што тады? Забіваць не буду. А калі яны заб'юць тваіх святароў кніжнікаў, што тады? Тады пакараю. Ну, а як жа тады не забій? Мне цяжка размаўляць з табой. Ведаеш, я пачаў вучыцца іншым мовам. І часам з іншаземцамі мне было размаўляць лягчэй, чым цяпер тут з табой. Ведаць чужыя мовы, звычкі – гэта добра. Але жыць табе давядзецца сярод сваіх людзей, такія, якія яны ёсць. Ты не ведаеш сілу сапраўднага Бога. Я шмат чаго не ведаю. Шмат на што хацела б сёння забыцца. Твой дзед Рагвалод. Але на вялікі жаль, не ягоная кроў перамагла ў табе, а бацькава напалову рабская. Вось ты і скарыўся перад Кіевам. Вось ты і забыўся на гонар на... Я хачу, каб ты больш ніколі не гаварыла пра гэта. Я ўбачыў велічы розум свайго бацькі, вялікага князя. Я ганаруся ім. Не пазнаю цябе, сын. Просто я стаў сапраўдным князем. І сёння я еду ў Полацк. Мне трэба з табой? Не. Табе на ўсё жыццё застанецца гэты град. Такая воля вялікага князя. А ты можаш не паслухацца вялікага князя. У цяпер свой полацкі стол. Я прыняў яго з адной умовай. Якой? Што воля вялікага князя ў Кіеве будзе абавязковай і ў Полацку. І ты ўзрадаваўся такому столу? Я прыняў яго. Але твае продкі былі заўсёды незалежныя. Твой дзед Рагвалод не схіляў галавы ні перад кім. За што і паплаціўся. Ён бы не паплаціўся, каб я згадзілася разуць ногі
сыну, рабыне твоему батьку. Все, княгиня. Я спешаюся ў Полоцк. Загадай памяняць мне коней. Раней мы лепш разумелі адзін аднаго, сын. Раней не лежаў на мне княжскі клопат. Жылі сабе і ўсё. Несчастная земля. Что с тобой будет? Ну, самае галоўнае, што цяпер у гэтай зямлі з'явіўся свой князь, свой гаспадар. Навошта ім такі князь? Звязаны по руках і ногах. Навошта? Мы атрымалі назад дзедаву зямлю. А ты гаворыш так, быццам мы яе згубілі. Мы прыйшлі да веры, якая ўратуе нас, адродзіць. А ты стогнеш так, быццам мы памерлі. Усё, княгіня, хопіць! Хопіць гэтых слоў. Хочаш дапамагчы, прасі багоў за нас. Хоць што я кажу, якіх багоў. Загадай прывесці сюда Энею, дачку злотніка. Я возьму ее с собой в Полоцк. Энеі няма. Яе забрали наши бои. И ты не заступилася? Нет. Я спалю. Я спалю гэты свяшчэнны лес. Я разбуру. Я зруйную усе гэтыя свяцілішча. І на іх месцы я пастаўлю цэрквы. Цэрквы! Цэрквы! Гэтага, сын, не рабі. Старыя мои не даруюць табе, будуць век харкаць вслед табе. Не рабі гэтага, сын. Встань, мама. А врешті живи, як хочеш. Ось і пахавалі мяне тут, як у магіле. Як же нам жыць цяпер? Без багоў, без веры. Як жа можна прымусіць цэлы народ верыць у нешта іншае? Цэлы народ, які жыве са сваімі богами, со своими идолами. Як же наши святы, дяды, купальня? Хто ж гэта ўсё забудзе? Лёгка будзе толькі таму, хто і старым богам не верыў. Але такі і новому не поверить. Таки будзе век жить у лжи. И не будзе згоды на земле нашей ніколі. Видать, проклятые мы землей, детьми нашими.